Уявіце, што вы сустракаеце 10 розных веруючых з розных цэркваў і задаеце адно простае пытанне: у што і ў каго ты верыш? Амаль усюды вы пачуеце адзін і той жа адказ. Я веру ў Бога і, канешне, веру ў Бібліі. Але падчас гаворкі далей вельмі хутка высветліцца, што разуменне Бога і Бібліі, а таксама прымяненне гэтых ведаў на практыцы часам вельмі адрозніваецца. Пытанне хрышчэння, кіраўніцтва царквы, погляды на выратаванне, на грэх, на троіцу і іншыя важныя дагматы хрысціянскай веры ў розных цэрквах выказваюцца і адказваюцца часам вельмі па-рознаму. А калі ўзяць яшчэ шырэй падумаць пра іншыя канфесіі, каталікі, праваслаўныя, усе яны таксама чытаюць Біблію і вераць у Бога. І тут узнікае пытанне: калі ўсе чытаюць адну і тую ж Біблію, чаму разуменне настолькі адрозніваецца? І як зразумець, у што трэба верыць, а што трэба адкінуць і чаму? Ці можа царква коратка і дакладна сфармуляваць тое, чаму сапраўды вучыць святое пісанне? Менавіта таму на працягу стагоддзяў з'яўляліся веравызнанні і катэхізісы. Я вітаю вас на канале Нататкі рэфармата. Мяне зовут Анатоль, я звычайны веруючы рэфармацкай царквы з Беларусі. Я хочу дзяліцца з вамі разважаннямі пра багаслоўе, Біблію, кнігі і жыццё перад Богам. І сёння мы пагаворым пра галоўныя дакументы рэфармацкай традыцыі. Это 3 формы адзінства і вестмінстэрскія стандарты. Мы разбярёмся, калі і з якой мэты яны былі напісаныя, пра што вучаць, з чаго складаюцца і чаму нават сёння яны могуць быць вельмі карыснымі для беларускіх пратэстантаў. Раней я чуў пра катэхізісы толькі сярод каталіцкіх веруючых. Некаторыя з маіх аднакласнікаў праходзілі катэхізацыю і канфірмацыю ў касцёле, каб сцвярдзіць сваё хрышчэнне і стаць сапраўднай часткай царквы. Ну і толькі некалькі гадоў таму я зразумеў, што гэтая традыцыя існавала яшчэ ў першае стагоддзе. Яшчэ ў апостальскія часы людзей навучалі асновам веры перад хрышчэннем. Звычайна, будучы хрысціянін павінен быў ведаць сімвал веры, малітву «Ойча наш», 10 запаведзяў і якія ёсць таінствы. Пазней з'явіліся так званыя агласіцельныя школы, у якіх на працягу 2 або 3 гадоў будучыя хрысціяны вывучалі асноўныя пункты веры. Менавіта ў гэты перыяд, а таксама падчас змаганняў з рознымі ерасямі ўзнікалі старажытныя сімвалы веры – апостальскі, нікейскі і халкідонскі. Іх задача была простай – не замяніць Біблію, а коратка выкласці тое, чаму Біблія вучыць. Таму рэфарматы, калі пісалі свае катэхізісы, не стваралі новую традыцыю. Яны вярталі або працягвалі старажытную практыку царквы. У 16 стагоддзі перад пратэстантамі стаялі 3 выклікі, якія патрабавалі хуткага адказу і дзеянню. Па-першае, іх абвінавачвалі ў ерасе. Па-другое, простыя людзі зусім не разумелі або вельмі дрэнна ведалі асновы веры. Ну і па-трэцяе, тут і там з'яўляліся розныя памылковыя вучэнні і ерасі. Менавіта таму ўзнікла патрэба ў дакументах, з дапамогай якіх хрысціяне маглі паказаць сапраўднае вучэнне царквы, дапамагчы навучыць людзей і, канешне, змаглі б абараніць царкву ад будучых і цяперашніх памылак. Гэтак з'явіліся знакамітыя 3 формы адзінства, якія мы зараз з вамі і разгледзім. Першы дакумент з гэтых 3 формаў – бельгійскае веравызнанне. Гісторыя гэтага дакумента пачынаецца з чалавека па імені Гвіда де Брэ. Ён быў пастырам у Нідерландах у часы жорсткіх пераследаў пратэстантаў. Улада лічыла рэфарматаў небяспечнымі бунтаўнікамі. Таму ў 1561 годзе де Брэ піша бельгійскае веравызнанне. Яго мэтай было паказаць, што рэфарматы – гэта не рэвалюцыянеры і не еретыкі, а верныя хрысціяне. Дакумент складаецца з 37 артыкулаў, і ён паслядоўна тлумачыць вучэнне пра пісанне, троіцу, Хрыста, выратаванне, царкву і сакраменты або таінства, і нават грамадскае жыццё. Асабліва ўражвае тое, што праз некалькі гадоў пасля напісання гэтага веравызнання Гвіда де Брэ сам быў павешаны за сваю веру. І гэтая гісторыя нагадвае нам, што самыя гэтыя дакументы былі напісаныя не ў камфортных кабінетах, некімі адрыванымі ад рэальнасці багасловамі, а ва ўмовах сапраўднага пераследу і цяжкасцяў жыцця. Наступны дакумент, які мы абмяркуем, гэта Гейдельбергскі катэхізіс.
У 1563 годзе курфюрст Пфальца Фрыдрых III даручыў падрыхтаваць катэхізіс для навучання дзяцей, моладзі і ўсёй царквы. Асноўнымі аўтарамі сталі Захарыя Урсін і Каспар Алівьян. Дарэчы, на той момант, калі яны пісалі гэты катэхізіс, ім было 29 і 27 гадоў. Гэта былі маладыя хрысціяне, якія імкнуліся да асэнсаванага веравызнання і жадалі, каб і іншыя веруючыя мелі глыбокае разуменне пісання. У адрозненне ад бельгійскае веравызнання гэта ўжо сапраўдны катэхізіс. Ён пабудаваны ў форме пытанняў і адказаў, якіх усяго 129, і гэтыя пытанні падзелены на 52 тыдні, каб царква магла на працягу ўсяго году вывучаць іх. Але галоўная асаблівасць катэхізіса гэта, канешне, яго пастырскі тон. Першае пытанне гучыць так: якое тваё адзінае суцяшэнне ў жыцці і ў смерці? Ужо сам гэты пачатак паказвае галоўную тэму ўсяго дакумента — асабістае жыццё веруючага ў саюзе еднасці з Хрыстом. Увесь катэхізіс пабудаваны вакол 3 частак: наша бяда або праблема грэху, Божае збаўленне і наша падзяка або адказ на гэтае выратаванне. І менавіта з прычыны цёплага і пастырскага настрою гейдэльбергскі катэхізіс застаецца адным з самых любімых дакументаў у рэфармацкай традыцыі. Трэці дакумент, каноны Дордрыхту або каноны Дордскага сіноду, з'явіўся крыху пазней. На пачатку 17 стагоддзя ў Нідерландах узнікла сур'ёзная спрэчка вакол вучэння пра выратаванне. Паслядоўнікі Якаба Армінія пасля яго смерці аспрэчвалі традыцыйнае рэфармацкае разуменне Божай ласкі і напісалі 5 пунктаў рэманстрацыі, яны пасля называліся рэманстрантамі. Для вырашэння спрэчкі быў скліканы Дордрыхтскі сінод, вынікам якога сталі каноны Дордскага сіноду, і гэта не катэхізіс і не поўнае веравызнанне. Хутчэй за ўсё, гэта проста адказ царквы на канкрэтнае пытанне і канкрэтную багаслоўскую спрэчку. Тут разглядаюцца пытанні абрання, адкуплення нашай грэхоўнасці, адраджэння і захавання святых. Але галоўная тэма дакумента не кальвінізм сам па сабе. Увогуле, кальвінізм, канешне, не зводзіцца да пытання выратавання, як я ўжо казаў раней у іншым відэа. Галоўная тэма канонаў Дорту — Божая ласка ў Хрысце, якая цалкам забяспечвае выратаванне грэшніка і якая сапраўды прывядзе кожнага веруючага да дня Васкрэсення. І менавіта на падмурку гэтых канонаў ужо ў 20 стагоддзі, амаль 100 гадоў таму, быў створаны знакаміты акронім TULIP або тюльпан, які апісвае ў вельмі кароткай і простай форме дактрыны Божай ласкі ў выратаванні. Калі 3 формы адзінства сталі асновай кантынентальнай рэфармацкай традыцыі, то ў англамоўным свеце такую ролю адыгралі вестмінстэрскія стандарты. Вестмінстэрскае веравызнанне веры — гэта наступны дакумент, які мы зараз абмяркуем. У сярэдзіне 17 стагоддзя ў Англіі падчас дзяржаўнай вайны па загадзе парламенту была скліканая Вестмінстэрская асамблея. Больш за 100 багасловаў і пастараў з розных мясцовых цэркваў працавалі над падрыхтоўкай веравызнання царквы ў Англіі. Вынікам стаў адзін з самых сістэматызаваных дакументаў у гісторыі пратэстантызму і, можа, і хрысціянства. Вестмінстэрскае веравызнанне складаецца з 33 раздзелаў. Тут падрабязна разглядаюцца вучэнні пра пісанне, Бога, яго запавет, выратаванне, царкву і сакраменты або таінства і зноў-такі дзяржаўнае жыццё ў грамадстве. Для многіх рэфарматаў гэты дакумент стаў такой своеасаблівай сапраўднай багаслоўскай канстытуцыяй. Разам з веравызнаннем быў створаны і кароткі катэхізіс. Ён прызначаўся для сем'яў, дзяцей і новых веруючых. Катэхізіс складаецца са 107 пытанняў і адказаў. Першае пытанне зноў-такі вядома па ўсім свеце: якая галоўная мэта чалавека? І адказ на гэтае пытанне гучыць так: галоўная мэта чалавека — праслаўляць Бога і радавацца ў ім вечна. У некалькіх словах тут раскрываецца ўсё прызначэнне чалавечага жыцця.
Дарэчы, разам з кароткім быў створаны і вялікі катэхізіс, які ўтрымлівае 196 пытанняў, і ён прызначаўся для больш глыбокага вывучэння хрысціянскай веры для студэнтаў семінарыю, багасловаў і пастараў. Канешне, можа ўзнікнуць пытанне, навошта сучаснаму беларускаму пратэстанту дакументы, якія напісалі 400 гадоў таму, і яны былі напісаныя далёка ад нас. Перш за ўсё, яны патрэбны нам таму, што мы часам зусім дрэнна разумеем, у што мы верым. Або нам цяжка выказаць гэта простымі словамі. А Біблія, святое пісанне заклікае нас заўсёды быць гатовымі даць адказ паводле сваёй веры. Па-другое, гэтыя дакументы дапамагаюць чытаць Біблію разам з царквой усіх стагоддзяў. Яны нагадваюць, што хрысціянства пачалося не з нас, не ў 21 стагоддзі. Па-трэцяе, гэтыя дакументы могуць зберагчы цэрквы ад ерасяў і лжэвучэнняў, якія гэтак лёгка знаходзяць у некрэплае сэрцы. Нам вельмі часта не хапае паслядоўнага і простага навучання асноўным ісцінам веры. Уявіце, якой была б ваша царква, калі б абсалютна кожны веруючы ведаў Божае Слова і разумеў асноўныя дактрыны хрысціянства. Магчыма, пасля ўсяго сказанага ўзнікне пытанне: добра, гэта цікавая гісторыя, але што мне рабіць з гэтымі дакументамі сёння? Я хацеў бы прапанаваць некалькі вельмі практычных парадаў. Па-першае, не спрабуйце адразу прачытаць усё. Часам людзі адкрываюць вестмінстерскае веравызнанне або каноны дорцкага сіноду, бачаць вялікі аб'ём тэксту і хутка губляюць цікавасць. Лепш чытаць паступова. Адзін артыкул, адзін раздзел, некалькі пытанняў катэхізісу. І разважайце над імі разам з адкрытай Бібліяй. Па-другое, пачніце з гейдельбергскага або з кароткага вестмінстерскага катэхізісу. Менавіта гэтыя дакументы былі створаныя для навучання звычайных вернікаў і нават дзяцей. Яны вельмі даступныя, лагічна пабудаваныя і дапамагаюць убачыць цэласную і прыгожую карціну хрысціянскай веры. Па-трэцяе, чытайце гэтыя дакументы не замест Бібліі, а разам з Бібліяй. Кожнае веравызнанне і абсалютна кожны катэхізіс спасылаюцца на дзясяткі і нават сотні біблейскіх тэкстаў. Іх задача зноў-такі не замяніць Божае Слова, а дапамагчы лепш яго разумець. Па-чацвёртае, вывучайце іх разам з іншымі хрысціянамі. Магчыма, у вашай царкве атрымаецца арганізаваць невялікую групу для вывучэння гейдельбергскага катэхізісу. Або разам вы зможаце прачытаць бельгійскае веравызнанне. Або раз на тыдзень зможаце абмяркоўваць некалькі пытанняў з вестмінстерскага катэхізісу на хатняй групе або разам з сябрамі ў кавярні. Менавіта так гэтыя дакументы выкарыстоўваліся на працягу стагоддзяў. Не толькі індывідуальна, але і супольна, разам з веруючымі. Адкрыйце адзін з іх ужо на гэтым тыдні. Прачытайце некалькі старонак, абмяркуйце іх сябрамі, выкарыстоўвайце іх у сям'і, чытайце разам і навучайце дзяцей. І, магчыма, так вы адкрыеце для сябе сапраўдны скарб хрысціянскай спадчыны, які стагоддзямі дапамагаў вернікам лепш разумець Божае Слова. Дарэчы, я далучу спасылку для вас, каб вы маглі знайсці ўсе гэтыя дакументы ў онлайн-фармаце. Я вельмі ўдзячны за вашыя прагляды, але не забудзьцеся падпісацца на канал, паставіць падабайку і клікнуць на званочак, каб атрымліваць паведамленні пра новыя выпускі. Гэта вельмі дапаможа прасунуць гэта і іншыя відэа, каб яшчэ больш людзей маглі пачуць пра рэфармацкую веру на роднай беларускай мове. Да сустрэчы ў наступным відэа і, як звычайна, пост Тенебрас Люкс.